Гэты вечар для нас сёння асаблівы і незвычайны. Гэта вечар у коле сяброў, для якіх мы сёння раскажам пра нашы здабыткі і нашы дасягненні. Chwała na wysokości, a pokój na ziemi. Музей праводзіць штогод сотні мерапрыемстваў. Гэта тысячы наведвальнікаў. Ён захоўвае сувязь, духоўную сувязь з нашай краінай радзімай, бацькаўшчынай Беларусю. Bardzo zaszczycony, że mogę dzisiaj tutaj z Państwem być. Zagramy parę kolęd, zagramy również utwory genialnego muzyka Czesława Niemena.